вот это фетиш Путина – это Крымский мост. Я думаю, што Украіна зараз прыкладзе шмат намаганняў, каб гэты мост перастаў існаваць і каб Крым сапраўды стаў востравам. Ну і нездарма я вот узгадаў, што менавіта сёння прэзідэнт Зеленскі загаварыў пра востраў Масква. Калі ім удасца настолькі перагрузіць супрацьпаветраную абарону Масквы, што Масква запылае. А калі Масква пачне разбягацца, то вы самі разумееце, это і капіталы, это і грошы, это ўсё што заўгодна. Сергей, яшчэ пытанне вот ад нашых гледачоў. Раскажыце падрабязней пра абвастрэнне восенню, пра якое вы казалі, чаго чакаць? Наколькі я разумею, ніхто не зацікаўлены ў вайне. Ні КДБ не зацікаўленыя, ні СБП, ні УАЦ, ніхто. Таму я думаю, што нашы спадзяюся, што яны ўжо будуць адсочваць уважліва. Таму трэба чакаць, што Расія пачне нешта звонку чудзіць. А Расія можа сама як бы так дымя, скажем так, беларусаў, скажем так, арганізаваць нешта на балтыйскім накірунку. Тое ж самае нашы 3 брыгады ССО. Вот што, напрыклад, сённяшнюю вітэбскую это можна назваць, што это нашы брыгады. Я не ведаю, куды вот глядзяць на тыя, хто не хоча як бы дапусціць вайны менавіта ў Беларусі. Таму што з майго разумення, глядзіце, 30 гадоў запар яны з русакамі раз на год, 2 разы на год. Кум, сват, брат, яны радзіны, крысціны, яны там по скайпу бухалі адзін з адным, там адзначалі там святы, ці ўвогуле разам недзе збіраліся. То бок за 30 гадоў выраслі нармальныя гарызантальныя сувязі. І я не здзіўлюся, калі Расія вот якраз нехта спатрэбіцца, то яна ў гарызанталі зробіць тое, што як бы так не ўкантроліць ні Лукашенко, ніхто. Што спадар Сергей думае пра патэнцыйную мабілізацыю ў Расіі на восень? Я асцерагаюся, да, што яна будзе. То бок пакуль іх не адпусцяць зноўку да ўзроўню, калі яны будуць клянчыць гэтыя карачка буша, яшчэ як яны там называліся, да? То яны ж да гэтага часу не супакояцца.